Роў матораў, захапленне на дзіцячых тварах і мноства станоўчых эмоцый. Байкераў сустракалі радаснымі усмешкамі. Для выхаванцаў школы гэта значная падзея, якая будзе ўзгадвацца да наступнага года. Эмоции детей сложно описать, потому что вот сегодня будет для них большой праздник. Во-первых, они ждут своих друзей. Со своими друзьями мы поедем в парк аттракционов. Там аттракционы, качели, впечатления, совместное катание, ну и катание на теплоходе. Ну и потом все эти эмоции они вспоминают целый год. И хранят в своей памяти. Мы без конца прокручиваем эти ролики, ну, до следующего приезда. Для ўдзельнікаў мотаклуба гэта таксама не проста сустрэча. Байкеры на працягу 9 гадоў прыязджаюць з падарункамі да выхаванцаў у лукаўскай спецыяльнай школы-інтэрната. І гэты год не стаў выключэннем. Дзецям падарылі пляцоўку з вулічнымі трэнажорамі, кухоннае абсталяванне і, вядома, салодкія гасцінцы. Откровенно говоря, мы сюда приезжаем для того, чтобы просто детей радовать, самим перезагружаться. Для нас это очень серьезная эмоция. Мы каждый раз, когда сюда приезжаем, подпитываемся положительной энергетикой. Пасля ўручэння падарункаў і слоў падзякі дзеці сумесна з байкерамі адправіліся ў гомельскі парк. Частка выхаванцаў пастаянна пражывае ў школе. Таму гэта выдатная магчымасць выбрацца ў горад. То, что происходит в душе, сложно сказать словами. Но на самом деле это, мне кажется, самое лучшее, что есть, когда мы приезжаем сюда и хоть что-то делаем для того, чтобы им стало легче, удобнее, комфортнее, чтобы они не чувствовали себя одинокими. Усяго ў школе-інтэрнаце навучаецца 166 дзяцей ад 6 до 18 гадоў. Сёння яны разам з байкерамі на ўсю моц штурмуюць атракцыёны, а наперадзе прагулка на теплаходзе. Эмоцыі ў юных віноўнікаў урачыстасці проста зашкальваюць. Ну, я удивилась, что столько людей приехали на мотоциклах. Прям я сама захотела покататься. Вы же не первый раз? Да. Ждете их каждый год? Да. А что вам больше всего нравится в дни их приезда? Сами они, что у них добрая душа, что они так людям помогают. Да. Дарэчы, матацыклісты прыязджаюць у школу-інтэрнат не толькі ў дзень абароны дзяцей. Каб дарыць радасць і свята, не патрэбны ніякія спецыяльныя нагоды. Вікторыя Шахварстава, Михаил Синицын, Александр Чернышевич, телерадиокомпания «Гомель».